недалёка ад прэм'еры было оперы Голланда «Чужое багацце нікому не служыць», мы паехалі з прэзентацыяй гэтай пастаноўкі у Нясвіжскі палац. І вось выходзім на вуліцу ва ўнутраны дворык і раптам чуем «Гэй, гэй!» І я кажу Валерыю Карлавічу Гідройцу, а ён тады узначальваў оперную трупу нашага тэатра. І Валерый Карлавіч, як вам гэтая акустыка? Тут же камень, камень, паўсюль камень. І нават ніякіх не трэба мікрафонаў. Усё можна выконваць як жыўцом у тэатры. І раўнюсенька праз год, гэта ўжо быў 10-й год, 2010 год, мы першы фестываль і адкрылі у Нясвіжы пад адкрытым небам. І з таго часу вось ужо 10 фестываляў прайшло. Спочатку була програма, присвячена епохі барокко, потім класицизму, потім романтизму. 2 роки тому було 200 років Станіславу Манюшку. Ми зробили концерт його релігійної музики. Задача все ж таки поширення, так скажем, межу наших програм. А другая задача – это как было чутно и видно, что белорусские композиторы зусім не соступали у своей творчести майстерству заходнеевропейских композиторов. То есть оно будет сегодня. Продкаў сваіх я ведаю, што былі маскоўскія князі, і прозвішча было Мілавідавы. Вось, аднак вось гэты князь Мілавідаў на пачатку 18 стагоддзя ён прыняў удзел у бунце Хаванскага на баку Хаванскага, за што Пётр I, адпаведна, значыць, забраў у яго і тытул князя, і звання палкоўніка, і адправіў, значыць, на мяжу з Літвой, дзе нарадзіліся ўжо нават мае бацькі у гэтым гарадку Сеўск. Гэта стык Чарнігаўшчыны, Гомельшчыны і Браншчыны. Ну, а там 5 кален таму мой продак выйграў у карты ці то заводзік нейкі, ці то штосьці яшчэ. Ну, як выйграў, так праз паўгода і прайграў. Не ў гэтым справа, а справа ў тым, што ягоныя сябры сталі яго называць, ну, прозвішча, далі такую мянушку Скарабагатаў. Вось. І калі пасля адмены прыгону, значыць, гараджанам сталі выдаваць нейкія паперкі, гэта не пашпарты былі, але, ну, нейкія паперкі,
сталі даваць, і вось гэты самы Пётр Іванович Мілавідаў прыйшоў за такой паперкай, сталаначальнік паглядзеў і кажа, што у вас тут немало Мілавідавых. Другі побач сядзеў, паглядзеў, гэта той, які з Карабагатаў. Хай будзе прозвішчам. У дзяцінстве, як гэта не дзіўна, нашы бацькі, канешне ж, мяне і сястру прыводзілі і ў оперны тэатр, і ў філармонію. І я памятаю, што балеты мне падабаліся у дзяцінстве. Калі ж прыводзілі на оперу, скажем, «Терам-терамок», страшна не спадабалася гэтая опера. Я не любіў хадзіць у оперны тэатр, не любіў оперу. Так сталася, што з цягам часу ўсё гэта пераўвасобілася ў мяне. І калі ўжо пасля заканчэння кансерваторыі быў прыняты ў трупу тэатра, самую першую ролю, якую я атрымаў для ўвасаблення на сцэне, гэта быў вожак у оперы «Терам-терамок». Я вывел алтанку, почему завихаться? Почему завихаться? Кожаный пытает, кто б'є абцаси, кто там б'є абцаси, кто так цудовно робить крутаси. Стажыроўку ў Ласкала я атрымаў, гэта была стыпендыя ЮНЕСКО. Напэўна, гэта залежала ад таго поспеха, які быў у мяне пасля прэм'еры спектакля «Севільскі цірульнік» Рассіні ад выканання «Фігара». Толькі пачаў працаваць, і раптам такі фатальны поспех у такой партыі. Там у гэты час выступала Алена Васильевна Абразцова. І яна не толькі ў спектаклях выступала, але яшчэ і ў гуказапісу, які Аббада праводзіў у студыі тэатра Ласкала. І я сядзеў ззаду Аббаду падчас яго гуказапісу «Аіды». Тое самае мы папрасілі, каб яна папрасіла Дзефірэллі, ці можна папрысутнічаць на рэжысёрскіх уроках, рэпетыцыях. Ён кагосьці мяняў і працаваў з партнёрам, партнёршай, дык ён менавіта ад яе ці ад яго і вымаў тую эмоцыю, якую хацеў.
тут две мовы, нямецкая и белорусская. Василь Сергеевич Сёмуха прыходзіў до нас, і мы працавалі. А ён 40 год перакладаў Фауста. І тым не менш, ўсё ж такі, калі мы падышлі да працы над лібрэтта, ну, з паўгода не меней прайшло, пакуль мы не зрабілі гэтае выданне. Убраў яе ў каралі, зіхціць, як той брыльянт. Монарх любимой крали повесил крыж на бант. Блыха министром ставилася глядеть с горы. Скрабуться не у само, хотят свербу пухнуть аж. А мы их подпознать притеснем и шабаш. Гёте, які ніколі ў жыцці ніводнаму кампазітару, ніводнага лібрэтта опернага не напісаў. Дачакаўся, калі да яго прыехаў у госці, значыць, Антон Радзівіл, паслухаў тое, што ўжо напісана, і пагадзіўся з ягонай канцэпцыяй стварэння гэтай оперы, і нават написал 2 фрагменты по просьбе Радзівіла для оперы, якіх няма у трагедыі Гёте «Фауст». І написал сябе ў дзённіку, не ў газету, не ў часопіс, у сваім дзённіку написал, што геніальная парывістая кампазіцыя. Вось так ён палічыў твор «Фауст» Антона Радзівіла. Мы поставили спектакль «Фауст» Антона Радзівіла. И настолько это оказалось удало, что у европейских театрах стали ставить Фауста, які не ішоў практычна амаль стагоддзя, нідзе. Я пастаноўшчык гэтага спектакля быў і выканаўца Мефістофеля. Што для мяне гэты час быў вельмі шчаслівы, я б сказаў, шчаслівы. Спыніся імгнення, ты цудоўная. Так і хацелася сказаць амаль на кожнай рэпетыцыі і на кожным спектаклі ў той час. Гэта гуказапіс, які быў зроблены ў часе нашага фестываля ў Нясвіжскім касцёле Божага Цела. Толькі ў гэтым годзе мы выдалі лібрэтта. Ну, тут, канешне ж, ёсць артыкул пра гэты жанр. Тое, што спяваюць хор, салісты. У Беларусі працавалі еўрапейскія лідары, можна сказаць. Йоган Абрахам Петер Шульц, выдатны нямецкі кампазітар. Ён працаваў у Сапегаў, Альберціні працаваў у Радзівілаў, у Нясвіжы. Ну, што казаць, Паізіелло ставіў у Магілёве сваю оперу «Уяўная каханка». Дарэчы, і прысутнічала на прэм'еры Кацярына II. Што ўжо казаць пра балетнае мастацтва. 6
балетных навучальных установ было у Беларуси. У Франции одно, а у Беларуси 6. 24 оперно-балетных театры у 18 стагоддзі было. Ну, гэта была колоссальная европейская, ну, такая культурная, можно казать, простора. Тут працавалі французскія балетмайстры. Справа ў тым, што ў Гранд-Опера працаваў іх настаўнік. Яны хацелі пераўвасабленне балета дывертысмента у балет з сюжэтным, па сутнасці, абсалютна новым відам мастацтва. Зрабілі тут у Шклове, у Слонеме, у Гродно, у Тызенгауза працавалі. Вось, потым паехалі дадому, ну і там, нарэшце, з'явіўся спектакль «Жизель». Ось такія з'яви, як, ну, скажем, веризм, так, оперны, гэта з'ява па нараджэнні беларуская. Веро, праўда жыцця з італьянскай. Да веризма непажадана было, каб на сцэне трагічныя ролі былі не ў каралёў, не ў багоў, а ў звычайных людзей. І толькі вось, ну, паглядзім паяцы, вясковы гонар, першыя італьянскія оперы эпохі верызма. Дзеі адбываюцца на вёсках ці ў маленечкам горадзе, як у паяцах. І героі сяляне, гараджане, звычайныя людзі, абсалютна. Дык калі мы паглядзім на еўрапейскую гісторыю і ўбачым, што калі з'яўляліся такія героі на сцэне ў Еўропе, асвіствалі гэтыя спектаклі. Ну, скажем, «Кармен» Бизе, да? Ці «Травіата» Верді. А ў Беларусі, між іншым, такая опера з'явілася гадоў на 40 раней. Гэта «Галька» Станіслава Манюшкі. Прыгонная дзяўчына. Яна герой оперы. А не яе каханы, князь. Адразу гэтая опера стала ну, папулярнай, бо яе успрыняла публіка абсалютна нармальна. Лічыцца, што самы першы вакальны цыкл напісаў Бетховен у Вене ў 1814 годзе. Калі мы адкрыем падручнікі і пачнем чытаць, што ёсць такое вакальны цыкл. Гэта павінен быць адзін кампазітар, адзін паэт, адна стылістыка, сюжэт, героі. Усё гэта ёсць у вакальным цыкле Михала Казіміра Агінскага «Да Касі». Мы одно кажем, іншое на мете, гонор кадаем на ту слово. Касимину я подаровать готовы, я возникает, я прогачухо пытает.
Там-там-там-там, в движении мельник жизнь ведет, в движении. Да. Ну, Шуберта. Прекрасная мельничиха. Это в переводе на русский язык. Переклад на русскую мову був зроблений у 19 стагоддзі. І переклад робився для читання, а не для співання. Давайте поспробуем проспевать это и стратим альбо ноту, альбо некую литеру. В движении мельник жизни ведет. Жизнь ведет. Жизнь ведет. Да? И так далее. Василь Сергеевич Сёмуха переклав, да? Дорога кличе млинара, дорога. Ніякої проблеми. І ось так ми працювали над усією книжкою. Тут 12 вокальних циклів німецьких композиторів у перекладі на білоруську мову. Ми тоді національні виконавці, коли виконуємо національну свою літературу музичну. Усё остатнє обов'язково так само треба виконувати, щоб ведати, ну, у яким ми руслі знаходилися у часи бароко, там, у часи класицизму і гэтак далей, і гэтак далей. Вось гэта і прывяло, па сутнасці, мяне і Ганну Барысаўну Каржанеўскую, з якой мы дадумаліся да стварэння беларускай капэлы. Через яку яму на другого гляну, и кивну, и моргну, бо иначе не могу. И я сплю, и мне снится, мое сердце веселится, а очнуся нема, болит моя голова. Обочкнуся нема, болить моя голова. Абставіны такія, што Беларусь вельмі была задзейнічана у войнах розных. І ў кожным стагоддзі іх было 2-3 вайны. І нашы архівы, па сутнасці, былі знішчаны, альбо перавезены ў другія гарады. Тое, што захавалася з музычных матэрыялаў, гэта прыкладна, ну, процента 2-3 з таго, што павінна было б быць тое, што было ў Беларусі. Нашы супрацоўнікі шмат па якіх краінах праехалі дзеля таго, каб дабыць матэрыялы, і мы узнавілі творчасць за існаванне беларускай капэлы 200 кампазітараў, якія, ну, у лепшым выпадку былі вядомы нам толькі па прозвішчах, па імёнах і прозвішчах, і ўсё. А, ну, музыка гэта ж не словы, музыка гэта не ноты, музыка гэта гукі. Яны павінны гучаць, гэтыя ноты. Ну, праўда, без нот гэта проста немагчыма. Трэба раздабыць гэтыя ноты. Вось ездзілі, збіралі, прывозілі. Канешне ж, нашы рэдактары у сучасную нотаграфіку гэта пераводзілі і выконвалі гэтыя творы, і мы імкнуліся, каб абавязкова яны былі запісаны і ў фонд радыё, і ў фонд тэлебачання. У фонд тэлебачання, канешне ж, значна меней трапіла, ну, тым не менш, досыць багата твораў ёсць. На ветер словы свои не кидая, замкни в грудях я нашего лишь что. Ай, шастный дед, але скруха якая, что есть на свете яшчэ більше